заснаваў. А вось тут, глядзі, тут Стэфан Баторый з войскамі стаяў. А тут Кульнёўка, як бы быў французскія войскі. І просто ён пасля гэтага пачынаюць гэта, а вось гэта Барысаў камень, потым калену падручніку знаходзіць. Гляньце, фотаздымы, гэта ж у Труі, дзе мы былі. Вось праз гэта якраз моладзі больш падабаецца. Галоўна, ведаеце, што моладзі спадабаецца тое, калі іх чуюць. І таму вось у нас, ну зараз, скажем так, у нас вялікі гэта праект, я пра яго магу часамі казаць, да, вельмі вялікая колькасць розных накірункаў. Мы занимаемся і гісторыяй, і культурай. Зразумела, што як мы пачалі ад царквы, мы з бацькам вельмі многа чаго працуем, разам робім рэлігійных рэчаў. У 2023 годзе ўсебеларускі злёт праваслаўнай моладзі, калі быў 2030 годзе Полацкай епархіі, праходзіў у нас. З Масквы былі, да, епіскап Істрынскі прыязджаў, галоўны за моладзь служыў таксама, многія з святароў прыязджалі, да, і вось многія зараз часта пытаюцца, калі зноў паедзем у Трую. Мы заўсёды всім радыя, всім адчыненыя. Галоўнае, што скажу, вельмі многа чаго працуецца па гісторыі, але мы пайшлі па зваротнаму шляху. Многія спачатку шукаюць матэрыялы, потым пачынаюць аднаўляць. Але мы спачатку пачалі аднаўляць, потым пачалі многа шукаць матэрыялу. Вялікую дапамогу, да, нам зрабіў Нікалаіч з клубам Ставрос. Яны знайшлі вельмі многа архіўных матэрыялаў па нашаму храму. Зараз нашы жанчыны ў гэтым году так, ну, крышку злавілі такі нейкі імпэт, і яны на 80 сторонак, у другой праваслаўных храмаў было 7. На 80 сторонок, ну, много чего зараз, дзякуй Богу, ацыфрована, да, гэта літоўскія ведомасці епархіяльныя, яны на 80 сторонок про гэта, ну, не про ўсе, про 5 храмаў знайшлі матэрыялу, пачынаючы аж з 1600 гадоў, да, з першых успамінаў гэтых храмаў. Таму вось много чаго у нас ёсць, гатоў часамі расказваць, калі каму цікава, тэлефануйце, пішыце і прыязджайце на самы край Беларусі. 18 мая у нас будзе праходзіць фестываль «Жывое сэрца», дзе мы якраз всех будзем знаёміць з тым, чым мы займаемся. Таму больш час. А як вас здабыць? Александр Плыгука ў сацыяльных Не, вы у социальных. Можна будзе пасля падысці, я вам тэлефончык заставлю і скажу. Добре, дзякуй вялікі.